Вітаю ўсіх забраных, я Эліза Дзежац, і сёння я раскажу вам о даследаванні музей побыту Януша Паруліса як скарбніца штодзённага жыцця гарадзенцаў. На Беларусі ёсць такія музеі, якія часцей наведваюць замежныя турысты, чым самі беларусы, так і многія беларусы з захапленнем падарожнічаюць далёка за межы роднай краіны. А што ёсць побач, часта застаецца неўзаважным. Як кажуць, чужое хвалім, сваё забываем, не ведаем самі, што маем. Падобнае здарылася з адным незвычайным музеем, які размяшчаецца ў цэнтры Гродна, на ціхай вуліцы Лермонтова, па дарозе на старажытную Калужу. Незвычайны ён таму, што стварыў яго адзін чалавек – Януш Паруліс, карэнны гарадзенец. Ён жа з'яўляецца адзіным гаспадаром музея, збіральнікам экспанатаў і пастаянным экскурсаводам па музеі. І маім дзядулем. З прычыны адсутнасці хоць якой грунтоўнай даследчай працы пра музей, якому ў гэтым годзе на дзень Святога Губерта 3 лістапада споўніцца ўжо 10 гадоў. Дзеля росту зацікаўленасці сярод жыхароў горада гісторыі, якая ляжыць літаральна ў нас пад нагамі, і вырашыла я напісаць працу пра прыватны музей майго дзядулі Януша Паруліса. Мэтай сваёй працы я абрала вывучэнне калекцыі прадметаў побыту жыцця гарадзенцаў, которые на працягу амаль стагоддзя рупліва збіраліся сям'ёй Паруліса і прадстаўленыя цяпер у музеі. Для дасягнення пастаўленай мэты было неабходна вырашыць наступная задача: пазнаёміцца з гісторыяй стварэння музея, пазнаць і асэнсаваць ролю асобы Януша Паруліса як збіральніка і захавальніка побытавых рэчаў, пералічыць асноўныя калекцыі музея, даказаць, што музей побыту Януша Паруліса варты наведвання дзеля захавання сваёй гістарычнай памяці і вывучэння гісторыі свайго роднага горада. Галоўнай цяжкасцю, з якой сутыкнулася падчас працы над даследаваннем, гэта адсутнасць навуковых даследчых працаў, дзе аб'ектам вывучэння быў бы гэты музей. Таму першай крыніцай, якой я карысталася, былі сустрэчы і размовы непасрэдна з уладальнікам музея, спадаром Янушам Парулісам. Таксама мне істотна дапамаглі нешматлікія артыкулы ў газетах, а таксама інтэрнэт-рэсурсы. Спадар Януш – гэта чалавек незвычайнага лёсу. За сваё багатае на падзеі жыццё, а нарадзіўся ён у 1943 годзе, ён змяніў шмат прафесій. Працаваў мастаком, рэстаўратарам, мараком, а паводле сваіх захапленняў ён аматар падарожжаў і апантальны калекцыянер і краязнавец. Парулісы былі грэкамі, мараходамі і гандлярамі. Гісторыя гэтага роду сягае 600 гадоў. Дзядуля Януша Паруліса, Францішак Райко, ганаровы пажарны горада, пачаў збіраць розныя рэчы, звязаныя з Гроднам. І цяпер тыя паштоўкі, фота, а таксама асабістыя рэчы дзядулі, пажарная каска і парадныя боты з'яўляюцца самымі першымі экспанатамі музея. Януш Паруліс дапамагаў пашырыць экспазіцыі многіх музеяў Гродна і Гродзенскай вобласці, напрыклад, дом-музей Элізы Ажэшкі, музей Зоф'і Наўковскай, музей гісторыі рэлігіі, музей міністэрства па надзвычайных сітуацыях, музей шклозавода Нёма. Аднак галоўная пасія Януша Паруліса – гэта калекцыянаванне. Спадар Януш калекцыянуе літаральна ўсё, што звязана з гісторыяй Гродна. Гэта велізарная колькасць прадметаў здзіўляе. Яны паўсюль. Застаўленая падлога, пакінуты толькі нешырокі праход, сцены ўвешныя а падлогі да столі, а яшчэ на падворку, у прыбудовах. Тут ёсць літаральна ўсё, пачынаючы ад цацак газет, кніг, абразоў, старых фота, вырабаў са шкла і фарфору, музычных інструментаў, мэблі, вопраткі, рэчаў хатняй гаспадаркі, медыцынскага і фармацэўтычнага абсталявання, 170-гадовы фотоапарат і кінакамера, і сканчаючы кавалкамі муроў, цэглы, кафлі, машын, пралёў тып інструментаў. Усе гэтыя прадметы злучае адна прыкмета. Яны паходзяць з Гродна, з'яўляюцца часткай яго гісторыі. Некаторыя экспанаты з калекцыі спадара Януша каштоўныя і большыя за музейныя. Напрыклад, калекцыя вырабаў з гуты, шкла і люса столля і Вільгельма Краёўскага,
вядома як шклозавод Нёма. З аповеды Януша Паруліса мы даведваемся, што шкляныя вырабы гэтага прадпрыемства высока цаніліся далёка за межамі Беларусі. Прадаваліся ў крамах заходняй Еўропы і ЗША, Паўднёвай Амерыкі, на Блізкім Усходзе і ў Афрыцы. Ёсць у спадара Януша калекцыя даваенных школьных прадметаў. Тут і чарніліцы, буквары, рарытэтныя пеналы, шмат ручак і пёраў, сшыткі пачатку мінулага стагоддзя, каля 40 розных падручнікаў, па граматыцы, рэлігіі і гэтак далей. Важную частку экспазіцыі займаюць гісторыі некаторых важных родаў Гродна, напрыклад, Саяпіных, Варашыйскіх. Таксама можна пабачыць радавод Паруліса. Вельмі шмат у музеі побыту карцін з выявамі Гродна, якога ўжо няма, партрэтамі Стефана Баторыя, Канстанціна Цьялкоўскага. Ёсць бюсты Адама Міцкевіча, Тадэвуша Касцюшкі, Пятра Чаўкоўскага, вялікая калекцыя абразоў. Вялікую каштоўнасць і цікавасць прадстаўляюць экспанаты, звязаныя з жыццём Элізы Ажэшкі, Адама Міцкевіча, Станіслава Жыўны. У Януша Паруліса ёсць некалькі арыгінальных фота пані Элізы Зоф'і Наўковскай. Дарэчы, спадар Януш дапамог адшукаць 7 экспанатаў для дома-музея Элізы Ажэшка, у тым ліку рарытэтны фатэль. Можна пабачыць тут нават адзін з першых здымкаў Адама Міцкевіча. Гэта значыць, здымку больш за 200 гадоў. Станіслав Жыўна, заснавальнік музея прыроды Гродна, падарыў некалі Парулісам 5 пар рагоў розных жывёл і калекцыю насекомых. Яшчэ да Другой сусветнай вайны ён жыў па суседству, сябраваў з жыхарамі гэтага дома. На сцяне можна заўважыць памятны фотаздымак, зроблены яшчэ да вайны, на якім мы бачым Яна Нагускага, заснавальніка Гродзенскага заапарка, Юзефа Яткоўскага, стваральніка Гродзенскага гісторыка-археалагічнага музея і Станіслава Жыўну. Самы стары экспанат у калекцыі Януша Паруліса – гэта маленькі малюск, налічвае больш за 300 мільёнаў гадоў. Яшчэ адзін рэдкі экспанат – гэта рог Тура, мае 12 000 гадоў. На пытанне, які экспанат самы дарагі для гаспадара, паказвае на сямейную экспазіцыю, дзе партрэты асабістая рэч продкаў. Іх вельмі шмат. І яшчэ ложак, на якім стаў маленькім прыматулі. Ложку таму больш за 100 гадоў. І за кожнай рэччу хаваецца рэальная гісторыя сапраўдных людзей. І ўсё можна распавесці. Януш Паруліс, слухаць якога не стамляешся. Каменнаму будынку, у якім размяшчаецца музей, ужо 90 гадоў. Сям'я Парулісаў жыве тут з 1959 года. Спадар Януш захаваў жалезную шыльду з нумарам дома, які цяпер знаходзіцца на вуліцы Лермонтова. А раней яна была базыльянская. У 1949 по 1950 годах гэты дом стаў адным з прытулкаў для нашага вядомага пісьменніка Алексея Карпюка. Цяпер тут жывуць ягоныя кнігі. Запомнілася Янушу Паруліса сустрэча з Чэславам Неманым, калі музыкант прыехаў у Гродно на канцэрт у 1977 годзе. У музеі ёсць кніга наведвальнікаў. Пагартаўшы яе, можна пабачыць, што літаральна з цэлага свету прыязджаюць сюды цікаўныя турысты. З Беларусі, з Польшы, Літвы, Расіі, нават з далёкага ўсходу, Канады, Аўстраліі, Новай Зеландыі, Бразіліі і Великабрытаніі. Тое, што наведвальнік бачыць у музеі побыту Януша Паруліса, гэта нестандартны музей з экспанатамі на паліцах. Гэта музей, у яком ёсць усё і вакол цябе. Да кожнага экспанату можна дакрануцца. Знаходзячыся тут, пераносішся на 100 гадоў назад. Пасярод гэтых рэчаў адчуваеш жыццё горада на мяжы 19-20 стагоддзяў. Я упэўненая, што музей варты наведвання тымі, каму неабыякавы лёс сваёй сям'і, свайго роду, свайго горада і краіны. Бо тут пануе атмасфера краіны, якая ўжо засталася ў мінулым, а рэчы сталіся сведкамі багатай на розныя падзеі эпохі. Тут не старызна, а гісторыя, а яе захавальнік Януш Паруліс, мой дзядуля.